Вітаннечка! Гэта крынж тыдня. Праграма на Еўрарадыё, дзе мы смеемся з нахабнай махровай прапаганды. Асноўная ўвага Беларусі, але не забываемся і пра расійскіх прапагандыстаў, і пра іншую крынжаціну. Зараз самі ўсё пабачыце і пачуеце. Не падтрымліваеш Лукашэнку? Плаці штраф 500 тысяч еўра ці сядай у турму. Такі план агучылі самообвешчаныя спявачкі сёстры Груздзевы. Может быть, инициируем такой договор между артистами и государством, что те люди, которые сейчас в публичном пространстве, которые получают сейчас награды, которые мелькают по телевизору, которые зарабатывают в родной стране, давайте мы заключим такой договор, что вы подписываете бумагу, по которой в 2025 году вы поддерживаете президента страны. Если вы этого не делаете, не поддерживаете, то вы платите штраф минимум 500 тысяч евро или тюрьма. На сэнс гэтых фантазій звяртаць увагі не трэба. Мяне ў гэтым відэа зацікавіла тое, што кажа другая з сясцёр, тая, што на другім плане. Давайте паглядзім і паслухаем яшчэ раз. Вы подписываете бумагу, по которой в 2025 году вы поддерживаете президента страны. Если вы этого не делаете, не поддерживаете, то вы платите штраф минимум 500 тысяч евро или тюрьма. Быццам бы у іх у галавах адно і тое ж, і яны могуць сінхронна казаць адзін і той жа тэкст. І гэта усмешачка на слове турма. Дрымучы рэтраград Грыгорый Азаронак апалчыўся на моладзевыя субкультуры. Фуры, квадробераў і хобі-хорсераў ён лічыць дэградантамі. И про аниме у пропагандиста довольно дивные уявления. Ну, все, что связано с этой вот субкультурой, аниме, это все так или иначе связано с порнографией. Вот есть в этом вот эти отклонения? Всегда были и есть субкультуры. На смену одной субкультуре приходит иная субкультура, да. Соответственно, в настоящее время это так, да. Вот есть фури, есть квадроберы. Я скажу, что все, что не деструктивно, это безопасно. Ну, хто што шукае па жыцці, той тое і знаходзіць. Азаронак вось порна у анімэ. Добра, што часам побач з ім апынаюцца адукаваныя людзі, якія тлумачаць што да чаго. Але ж беларускія ўлады напладзілі немало такіх ваяўнічых цемрашалаў, як Азаронак. Казалось бы, да, что тут обидного? Надел кота на голову, там пошел. Пройдет пара-тройка лет, ты поступишь на госслужбу, ты в костюме петуха когда-то бегал, тебе скажут: ну привет, петух. И это звучит уже двояко, понимаете, люди? Вы подумайте, что вы делаете. Двояко гэта гучыць хіба што, калі ты толькі што адкінуўся з зоны. Яго абдымалі толькі кітайскія спартоўцы. Па садсетках разляцелася слязлівае відэа, на якім батуціста Івана Літвіновіча ніхто не віншуе з перамогай на алімпійскіх гульнях. Але двайныя стандарты тут найперш з боку самога Літвіновіча. Пасля выбараў ён падпісаў ліст з апраўданнем гвалту з боку ўладаў, а днямі адмовіўся адказваць на пытанне, ці працягвае падтрымліваць Лукашэнку. Паводле прынцыпа «спорт па-за палітыкай» яго ўвогуле не мусілі пусціць на алімпійскія гульні. І няўжо зорнага батуціста адправілі на алімпіяду без суправаджэння? Дзе ходзіць КДБшнік, які за ім прыглядвае? Чаму ён не віншуе самага самотнага чэмпіёна? Непарадачак. Пазбавіць прэміі і выслаць у дрычын. Выкрасліць з беларусаў некалькі сотняў тысяч чалавек? Лёгка. Слово былой прокурорцы, а теперь депутатцы Анжелицы Курчак. А что касается тех деструктивных ресурсов, вы знаете, в нашем менталитете белорусов, те, которые живут за пределами Беларуси, они не белорусы, и мы их не слышим. Мы слышим
и понимаем и верим тем, которые рядом с нами. Поэтому я уверена, что все будет хорошо в 2025 году. Якраз супрацоўнікі пракуратуры, дарэчы, больш за ўсіх любяць паўтараць пра генацыд беларускага народа. Але менавіта вось так вось адной фразай скараціць свой народ на 5%, гэта і ёсць сапраўдны генацыд. Ды яшчэ і распальванне нацыянальнай варажнечы. А фашыст, як кажуць, усё роўна ты. 2 жніўня людзі, якія дагэтуль жывуць у СССР, святкуюць Дзень дэсантніка. Гэтая дата ніколі не абыходзіцца без мемных персанажаў. Сёння наш улюбёны вось гэты. ТВ так празднуют свой праздник. Почему они гордятся? Почему другие рода войск не организовывают такой праздник? Потому что это единственный род войск, который может в течение суток нагнуть любое экстремистское фашистское государство. Слава ДВ! Нават цікава, якую ж дзяржаву мае на ўвазе гэты смелы чалавек. Гэта быў крынж тыдня на Еўрарадыё. Праз пару дзён будзем разбірацца з наступнай порцыяй хлусні і прапаганды. А пакуль усім міру, разборлівасці і добрых, праўдзівых навінаў.